Гісторыя свята ўсходзіць да падзей Евангелія. Яна сведчыць аб дні, калі ў Віфлееме Дзева Марыя нарадзіла сына Бога Ісуса Хрыста. На пакланенне да немаўля прыйшлі пастухі, якім з'явіўся анёл з звесткай аб нараджэнні. Таксама ў Новым Завеце ўзгадваецца зорка, якая прывяла валхвоў да навароджанага. Жрацы даравалі немаўляці 3 сімвалы – золата, смірну і ладан – сімвалы зямнога і нябеснага. Это радость свядомости, что Христос з нами, что народился, что Бог не покидает человека. И мацнейшая за все перешкоды, які існують на этой земле, існують у сьогоднішнім нашем свете. Сегодня у нас службы проводятся на протягу всего дня. Была ночная служба учора вечора, где было, напевно, найбольшая колькость прихожанов. Святочныя службы ў храмах праходзяць згодна з эпідрэжымам. Іх 3 на дзень, каб прыхаджане змаглі выбраць для сябе найбольш зручны час. Але ўсе падзеі пандэміі, які быў напоўнены гэты год, не паўплывалі на святочны настрой. Бог заўсёды з намі і ў радасці, і ў нашым горы, і ў смутку, і ў цярпеннях, і ў гэты такі вельмі складаны час, які перажываем мы зараз, у час эпідэміі. Трэба, каб людзі не забывалі, што Бог і заўсёды в наших серцах. Ён ніколі нас не пакідае і заўсёды нас падтрымлівае. Бог паслаў нам сюды свайго сына. Гэта не просто так. Гэта з вялікай любові да чалавека. І, канешне, прыходзячы сюды ў касцёл, ці проста ведаючы, што на календары ёсць такі дзень, як 25 снежня, ці у праваслаўных 7 студзеня, ты разумееш, што гэта асаблівая дата. Ты да яе асабліва рыхтуешся, ты рыхтуеш сваё сэрца. А калі верыш, то магчыма многае. Нехай Христос, які приходить на землю, буде мацнейший за усі проблеми, з якими ми сутикаємося, можливо, ще і зустрінемося у будучині. В цьому годі ми просимо Христа менавіта гэтай моці і любові. Я думаю, що ми справимося з усім. А Бог нам необхідний, каб дати нам силу йти далі, любить, сподіватися, усміхатися, вірити. І нехай Бог усіх нас умацує. Менавіта у любові, у вірі і надії. А з усім іншим я просто впевнений, що чоловік може солодати.